Усяслаў Чарадзей адзін з першых князёў, пры якім Полацк заявіў пра сябе як пра самастойную дзяржаву. Пакуль Кіеў трансляваў імперскія амбіцыі, Усяслаў стварыў першую на славянскіх тэрыторыях федэрацыю, прычым абсалютна мірным шляхам. Старажытная быліна Волх Усяславіч сцвярджае, што нарадзіўся Усяслаў ад змея. Зразумела, гэта метафара. Змей у паганскай традыцыі вобраз сілы і мудрасці. А ў час нараджэння князя зімой 1028-29 года над Полацкам паўстала палярнае ззянне ў выглядзе змея. З тых жа крыніцаў мы ведаем, што да 10 год Усяслаў засвоіў пісьмовую навуку і ўжо ў 12 мог абярнуцца ясным сокалам, шэрым воўкам і гнядым турам з залатымі рагамі. Што і казаць, вундэркінд. Да праўлення Усяслава Полацк займаў усяго 20 гектараў. Па яго загадзе на ўзвышшы ў сутоцы Палаты і Дзвіны паўстаў новы замак. У цэнтры яго збудавалі Полацкую Сафію, першы мураваны храм Беларусі. Толькі 3 такія храмы існавалі ў свеце. Сафія ў Кіеве, у Новгарадзе і цяпер у Полацку. Гэта былі не толькі сімвалы хрысціянскага свету, але і сімвалы княскай улады. Усяслаў Чарадзей пашыраў межы княства мірным шляхам, заключаў сяброўскія дамовы з плямёнамі, што жылі на тэрыторыі Беларусі, з крывічамі, драгавічамі, балтамі, фіна-уграмі. У гэты час да Полацка долучыліся Лукам'е, Лукомль, Усвяты, Браслаў, Друцак, Заслаўе, Лагошаск, Лагойск, Копысь, Орша і Менск. Праўда, у Менска слава трагічная, двойчы разбураны дашчэнту кіеўскімі князямі. Гэта самая вядомая старонка жыцця Усяслава і самая крывавая. Кіеўскія князі Яраславічы зімой 1067 года рушылі на Полацк. Па дарозе яны ўзялі Менск, спалілі горад, а менчукоў забралі ў палон. Войскі Полацка і Кіева сышліся на рацэ Нямізя 3 сакавіка. І быў снег вялікі, і была сеча лютая, і загінулі многія. Бітва была такой страшнай, што нават праз 100 гадоў аўтар слова пра паход Ігаравы пісаў пра яе з жахам. Яраславічы не здолелі перамагчы чарадзея сілай. Тады яны пайшлі на подласць, паклікалі князя на мірныя перамовы, а самі ўзялі яго ў палон з 2 маленькімі сынамі. У турме Порубе, на палову ўкапаную зямлю, з маленькім акенцам для ежы яны праседзелі 14 месяцаў і 5 дзён. Гэты палон мусіў стаць пажыццёвым, але ўмяшаўся лёс. Кіеўскі народ, незадаволены палітыкай сваіх князёў, падняў бунт, і быццам бы выпадкова мяцежнікі апынуліся каля вязніцы Усяслава. Насамрэч, вельмі верагодна, што ў тым угневаным натоўпе меўся полацкі агент. 15 верасня 1068 года адбыўся пераварот, і ўчорашні вязень стаў кіеўскім князем. Праўда, на залатым стальцы Усяслаў прабыў толькі 7 месяцаў. Чаму ён пакінуў такі прэстыжны пост? Магчыма, не дамовіўся з мясцовымі феадаламі, магчыма, не хацеў быць уладаром імперыі, калі сам не прызнаваў палітыку цэнтрызму. А можа, не давяраў пераменліваму настрою кіяўлян. Ён цудоўна разумеў, што гэтак жа проста, як стаў усім, можа стаць нікім. А потым летапісы замаўчалі. Больш як 20 гадоў Полацк жыў у міры і спакоі. За выключэннем цяжкіх 90-х, калі палачане выжывалі як маглі, адно за адным абрынуліся на іх сухмень, землятрус, мор скаціны, голад 5 гадоў запар. Вынікам стала страшная эпідэмія. У Полацку стала зусім блага. Уначы на гарадскіх вулках чуліся нібы стогны людскія, тупат і ржанне конскае. Гэта гойсала па горадзе д'ябальская сіла. Кожны, хто выходзіў з хароміны сваёй, ці толькі прычыняў в акно, неўзабаве паміраў, нябачна працяты д'яблам. У народзе казалі, мерцвякі наўе б'юць палачанаў. І тым не менш, Усяслаў Чарадзей стварыў самастойнае і незалежнае княства. Каб захаваць еднасць дзяржавы і пазбегнуць грамадзянскай вайны, перад смерцю ён сам падзяліў свае землі паміж 6 сынамі. Так на тэрыторыі Беларусі з'явілася федэрацыя, якая праіснавала ажно да 13 стагоддзя, да стварэння Вялікага княства літоўскага.